Ну што, сябры, вітаю вас. Чарговая выходная, чарговы вікенд і чарговы раз мы заўзеем за Крумкачы. Сёння на стадыёне РЦАР БДУ футбольная афіша. Крумкачы прыймаюць каларытны Туркспор. Я ведаю, канешне, што зараз асноўныя мировыя чэмпіянаты, яны, так скажам, на паўзе, і самыя топавыя афішы, яны, здаецца, былі за апошні час у боксе, а не ў футболе. Але сёння я раю вам далучыцца да нас і глядзець гэту сустрэчу, бо для Крумкачоў яшчэ шмат чаго вырашаецца. Крумкачы працягваюць барацьбу за вышэйшае месца на стадыі рэгіянальнага этапа другой лігі чэмпіяната Беларусі па футболе сярод мужчынскіх каманд. Ну і Туркспор сёння наш чарговы супернік. Крумкачы у гэтую сустрэчу уваходзяць як каманда, якая правяла папярэднія выходныя на, так скажем, больш высокім узроўні. Сустракаліся в 1/16 фінала з Наваполацкім Нафтанам. На жаль, саступілі у барацьбе у дастойным матчы, якім вялі большую частку. Такі саступілі мінімальна 1-2, гэта вы ўсё памятаеце. А сёння Крумкачы, на жаль, у не самым аптымальным складзе. Ёсць пэўныя страты, ёсць пэўныя ратацыі, але пра гэта ўсё я распавяду на хвілінчку пазней. З вами сёння Дмітрый Падгорны. Будзем гэты матч глядзець і атрымліваць асалоду ад футбола разам. Ну і Крумкачы, канешне, сёння у белым камплекце, Туркспор у сваім, так скажем, чырвона-чорна, ну, крышачку белым таксама. Вось, і пра Туркспор і пра ўсё астатняе я таксама распавяду. А вось уже і стартавы свісток, і гульня пачалася. Адразу Туркспор будзе намагацца перайсці на палову Крумкачоў, здаецца, а мабыць і не. Ўсё ж такі падыходзіць мяч да іх галкіпера. І вось з каманды суперніка мы і пачнем. Нагадаю, чырвона-бела-чорны камплект у Туркспора. Сёння у браме Алексей Чарных, нумар 1, нумар 3 Максим Канеўскі, нумар 6 Аманмурат Кутлыев, нумар 7 Андрей Авижень, 9 Андрей Коноплянник, 10 Мукуди Эломба, 11 Владислав Шамярэй, 13 Ілля Шарыпа, ён сёння капітан каманды, 17 Евген Жэўнераў, 18 Марк Юшин, 19 Евген Шаўчук. Галоўны трэнер, заснавальнік і ввогуле такі сімвал і твар каманды — гэта, канешне, Джэнгёз Гокхан. Ён сёння гэтую каманду з лавы запаснікаў і ввогуле і кіруе. Ну а Крумкачы пакуль перахапілі мяч, пакуль кантралююць яго. Арсень Старых цікавыя моманты, якія трэба адзначыць. Першы, канешне, вярнуўся Віталь Зігмантович да брамы. Другі Пантелей Іваненко, ён все ж таки гуляе справа у абароне. Мирослав Танкович, нумар 4, Ілля Зайцаў, пакуль я не зразумеў, якая яго пазіцыя, але ёсць у мяне пэўныя думкі, што ён сёння гуляе левага абаронцу. 8 Арсень Старыкаў, канешне, мастадон цэнтра паўабароны у Крумкачоў. Ягін Гардзейчык, нумар 13, ён цэнтра абароны і заадно яшчэ і капітан. Вярнуўся да склада Алексей Маліноўскі, які ў самым пачатку сезона атрымаў непрыемную траўму, але сёння ён з намі. Вось віншуем мы з гэтым Алексей. Рацістаў Сер, нумар 23, ён гуляе у нападзенні. А вось Мікіта Кухцік, а вось і першы стрэл, але вышэй за браму. Нумар 44 сёння Артём Варанкович, 83 Ян Камароў таксама у цэнтры, і Мікіта Кухцік, 96 у цэнтры абароны. Ну, то бок сёння бачна тое, што не прысутнічае, напрыклад, Алексей Баранаў, чалавек для Крумкачоў архі важны. Таксама не прысутнічае сёння Януш Ладудзька, ён з намі на трыбуне. І ёсць пэўныя змены, як вы бачыце. Сёння Алексея Хадневіча. Ну а пра запаснікаў таксама мы потым паразмаўляем. Пакуль свежка, пакуль на стадыёне даволі шумна. Ёсць тут і пэўны сябры, я нагадваю вам тое, што вы можете пакідаць свае каментары
у чаце под нашай трансляцыяй, і менавіта гэта тычыцца і асабліва тычыцца і праблем, так скажем, тэхнічных. Я бачу тое, што ў нас прападае відэасігнал. Я не ведаю, ці гэта тычыцца таксама і гука, але пішыце, калі ласка, ці ёсць мы в эфіры, ці нас няма. Мы будзем старацца заставацца ў эфіры настолькі працяглы час, наколькі мы можам. Ну, ёсць у нас пэўная праблема, пра гэта вы ведаеце, і каб мы мелі магчымасць іх выпраўляць, я раю вам таксама дапамагаць крумкачам на Donation Alerts. Права на стандартнае становішча. І, сябры, канешне, заўсёды мы забываемся пра гэта. Судзейская брыгада сённяшняга матча, галоўны арбітр Роман Зелянкоўскі, яму дапамагаюць Андрэй Кандрацкі і Даніл Сабалеўскі. Заўсёды. Ну што ж, вось такая сітуацыя, як-то з гэтым мы жывем. Ну што, Старыкаў, моцны стрэл, але пакуль прыстрэльваецца Арсень Старыкаў. Будзе яго яшчэ, напэўна, шмат магчымасцяў сёння паказаць свае навыкі у, скажем так, сітуацыі з стрэламі дальнімі. Маліноўскі запрактыкаваў зараз 6-го нумара Трукспора Аванмурада Куплыева. Ввогуле, крумкачы з Трукспорам сустракаюць толькі 4-й раз. То бок толькі ў чэмпіянаце, толькі апошнія 2 сезоны лёс зводзіць гэтыя каманды. Ну, у Трукспора личных аматарских, скажем так, пляцоўках. Ну і все 3 матчы засталіся за крумкачамі. Першы матч 1-0, там, мабыць, не моцна упэўнена, але перагулялі трукспорацаў. Крумкачы далей двойчы грамілі гэтую каманду 8-1 і 5-0, 5-0 у гэтым траўні. Нагадаю, быў такі матч, і мы яго все яшчэ добра памятаем на былым камвольшчыкі, што таксама завецца маяковкай. Небяспечны момант, перахоп ад 11-го нумара Владислава Чамярэя і першы стрэл. Першы стрэл, такая лёгкая разминка для Віталя Зыгмантовіча. Спраўляецца ён з гэтым стрэлам і ўвогуле зараз яшчэ і нагамі пагуляе. Вось тут такая камбінацыя з Арсенем Старыкам, які спусціўся амаль да штрафной пляцоўкі, як сапраўдны бокс-ту-бокс. Ну і вось таксама Міраслав Тамковіч. Перадача на фланг. Гардзейчык. Спакойна гуляе праз Мікіту Кухціка. Кухцік. А якое рашэнне ён прыме? Цягне сам. І далёкая перадача. Ну што, і зараз паляцеў серы. З Куплыевым будзе ён змагацца за гэты мяч. І вось тут Куплыев ставіць корпусны мяч. Амаль што захоўваецца ў межах поля. Сантыметраў не хапае сераму. І зараз проста за самаадданасць Росціку рэспект. Падыходзяць заўзятары. За хвілін 7 да пачатку матча. Я вось тут скажу шчыра, здавалася, што сёння будзе, ну, менш за 100 заўзятараў, але зараз магу сказаць, што не. Ўсё ж такі падыходзяць людзі, і, мабыць, заўзятараў 150 мы набярэм. Канешне, не як на Нафтане, але штосьці і хтосьці сёння на стадыёне ёсць. І вялікі дзякуй, што гэты выходны дзень з добрым надвор'ем вы сёння прыйшлі на стадыён і нас падтрымліваеце. І дзякуй, канешне, тым, хто сёння падтрымлівае нас праз нашу трансляцыю на Ютубе. Сябры, ну, пакуль фідбэка не бачу, але лічу, што далучыцеся вы яшчэ да нас. Мукудзі. Зараз в абводачку пайшоў Мукудзі і добра даволі працягу гуляў серы, але з лёгкім парушэннем правілаў з боку нашага нападніка. Сёння, канешне, узмацніць лінію нападнікаў можа і Владислав Далідовіч, той самы, які стаў такім героем сустрэчы супраць Нафтана і забіў
там свой первый мяч за Крумкачы, ну так символично, так что таким важным, таким, скажем так, титульным матчем с суперником, ну, как бы не было никому крыўдна, але все ж таки самым таким моцным и цікавым за апошнія месяцы, як мінімум, ну, з моманту, калі мы гулялі з Магілёўскім Дніпром, здаецца, самым тытульным, самым тытуловым і цікавым і моцным, яшчэ і з некаторымі добра вядомымі нам гульцамі, такімі як, напрыклад, Ігнат Сідар, які правёў выдатны сезон у Крумкачах ужо 4 гады таму. Першай лігі, той самы цікавы сезон, якім былі вялікія задачы. Але зараз Крумкачоў задача адна – выйсці ў плэй-офф і там дайсці да самай прэстыжнай стадыі, заняць тое месца, якое дазволіць Крумкачам афіцыйна падацца у склад удзельнікаў першай лігі наступнага сезона, і гэта мы, безумоўна, верым, але сёння трэба перамагаць. Туркспор з мячом і перахоп. Ну што, Варанкович, падзенне. І ёсць парушэнне правілаў. На самой справе так на тонках мне здавалася. Мабыць, хтосьці і не даў бы Мукудзі зараз парушэнне, але вось Роман Зелянкоўскі все ж таки вырашыў, што легіянер Туркспора камерунскі правілы парушаў. Ввогуле, не чакаў бы я зусім лёгкай сустрэчы сёння. Туркспор набірае ход, і, безумоўна, гэта не той Туркспор, які гуляў у апошнім сезоне, дзе былі амаль адні паразы, і, калі я не памыляюся, толькі адна нічыя ці две. У гэтым сезоне у Туркспора ўжо 3 перамогі. Да, канешне. Ёсць, а ўжо гэта цікава, ёсць гол! Ну што, вось ён! Маліноўскі забівае, як разгулялі. Алексей Маліноўскі, перадача Ростислава Серага. І хто ж там выразаў-то на Серага? Хто аддаў гэтую дыяганаль? Хто знайшоў Серага на мяжы Брамніцкай? Гэта было прыгожа, сябры. Перагулялі Алексея Чарных на пятачке і забіваюць Крумкачы першы свой мяч на 11-й хвіліне. Віншаванне Алексею Маліноўскаму. Вось так чутна, скажем, ён вярнуўся ў склад Крумкачоў. Хтосьці казаў, што ну вось неяк не пайшло з першых жа матчаў, так, атрымаў траўму, але ён вяртаецца і верым мы тое, што прынясе вялікую карасць Крумкачам у самых важных матчах у гэтым сезоне, якія яшчэ будуць, якія яшчэ засталіся. Ну і працягваючы сваю думку, 8 разоў Туркспор ўжо прайграў, але тройчы перамог і двойчы за апошні месяц. Трактару і Ураджайнай саступілі з лікамі 1-7 і 2-0 суадносна, але потым 2 перамогі. І над кім? Над Спартаком, над крэпкім, цікавым Спартаком, а таксама над ФСК Энергетык. Ну, то бок каманды, з якой на сваёй справе і Крумкачам заўсёды няпроста. А в гэтым сезоне мы ім увогуле прайгралі. Вы таксама памятаеце, але вось потым прайгралі Інформ з лікам 1-4. Інформ такі аутсайдер, як быццам падаецца, але все ж таки прайгралі. І таму менавіта да гэтага матча Туркспор, здаецца, падыходзіць не ў лепшай форме, але трэба ўлічваць тое, што Туркспор ужо двойчы за месяц перамог. І гэта даволі сур'ёзны аргумент у руках Юхана Джингёза. Каманда знайшла вось гэтую сцяжыну пераможцаў, мабыць, і псіхалагічна таксама. Але паглядзім, як складзецца далейшы матч. Вось зараз Пралеска з мячом на нашага другога цэнтральнага абаронцу Мікіту Кухціка. І далей вось так пяткай цікава спрабаваў Тамковіч згуляць на Арсеня Старыкава, які забягаў. А вось тут сутыкненне непрыемнае. Яўген Гардзейчык, пэўныя пытанні ёсць у яго да арбітра, але мне здаецца, што тут нешта пытаць не вельмі патрэбна. Сапраўды так даволі груба пайшоў у сутыкненне. Ну, без карткі ўжо добра. Мурадаў. Кутлыў. Прашу прабачэння. Аманмурад Кутлыў. Гардзейчык. Першы наверху, але вось зараз цікава, разгулялі Туркспор і Ілля Зайцаў. Самааддана ідзе у падкат.
перарваў ён гэтую атаку, якая працягвалася. Ну і вось там трэба адзначыць тое, што даволі добра згуляў Андрэя Віжэнь на мяжы штрафной пляцоўкі. Старыкаў першы на другім паверсе і вуглавы першы у Трукспора у гэтым матчы. Вось і шанец стандартнага становішча на 14-й хвіліне. Не бачу я, хто падышоў да мяча, але падача ўжо пайшла. І мяч зараз у 13-го нумара Трукспора, працягваецца атака. Вось тут спрабуюць на сцены месца пад моцны стрэл і даволі добра гуляе 11-й нумар Владислав Шамярэй, нечым нагадвае ён нашага экс-гульца Мікіту Ротшава. Вось сапраўды знешне амаль вылета. Памарчыў атакі. Ну што, вось і камбінацыя. Маліноўскі спрабуе знайсці свабоднага Тамковіча. І Варановіч там так абазначыў барацьбу і зарабляюць крумкачы аут, які амаль што кутавы, амаль што вуглавы. Ну тут у тэрміналогіі хто як хоча, каму як зручней, каму як больш падабаецца. Я выкарыстоўваю абодва тэрміны, а вось Ростислав Серы зараз увядзе за бакавой. І што? Старыкаў спрабуе мяч захаваць, і тут Гардзейчык моцна б'е, і ўсё гэта добра кантралюе Чарных. Адразу дасылае мяч наперад, адразу дасылае на нападніка, на нумар 17-га. Хто? Сёння Евген Жэўнераў адказвае за гэтую пазіцыю. 3 мячы, дарэчы, у Евгена Жэўнерава у гэтым сезоне. Ён саступае пакуль што толькі аднаклубніку Данілу Сандовічу. У яго 4 мяча, але Сандовіча сёння я на поле і ўвогуле ў заяўцы не бачу. Ну, то бок да матча з крумкачамі падышлі без галоўнага нападніка Трукспора. Мабыць, і няма у складзе ўжо Сандовіча, хто ведае. Вось у другой лізе часам даволі цяжка сачыць за афіцыйнымі заяўкамі. Але не сказаць, што немагчыма. Ну што, гэта цікава. Яшчэ адзін удар. Ай-яй-яй-яй. Як цікава магло быць. І выйшаў уже Чарных. І здавалася, што ён уже не кантралюе тое, што яго за спіной. Але вось такой мяккі забросік ад Мікіты Кухціка не атрымаўся. Крышачку недакладна. Але вось за спробу Кухціку, канешне, можна падзяку і павагу выказаць. Ну што, заходзіць мяч. Здаецца, што на карысць Трукспора. І ідзе ўжо Котлыў да мяча. Амаль ад нашай лавы запаснікаў. На грудь прымае зараз Жэўнераў. Котлыў. Рабона, але няўдалая. Ну вось бачна тое, што Ростислав Серы сёння гуляе ніжэй за пазіцыю цэнтральнага нападніка. І ўвогуле у мяне ёсць пэўнае адчуванне, што сёння такім менавіта форвардам гуляе Артём Варанковіч, нумар 44. І вось цікава паглядзець на тое, як ён будзе там сябе праяўляць. І з ім таксама Маліноўскі, а зараз па флангу Тамковіч. І перадача ад Тамковіча, падзенне, але ў барацьбе, такой гульнявой барацьбе, таму не трэба там чакаць нейкага фола. А вось ужо і Старыкаў, мяккі наброс, накід, калі быць дакладным. І Старыкаў зноў, Старыкаў у няпростай сітуацыі, супраць дваіх, але Арсень разбіраецца заўсёды ў такіх сітуацыях. Ну вось зараз не разабраўся. Было, канешне, цяжка на такім абмежаваным кавалачку поля. І тут такая перадача, ну, крышку няўдалая ад Мкудзі. Спрабаваў гэта зацепіцца, так скажам, Артём Варанковіч, але не паспеў. Ну, Ростислав Серы, вось я працягнуў думку, ён сёння гуляе, здаецца, такого латыраля. І ён зараз, паглядзіце, што робіць. Выдатна гуляе зараз Серы, але перадача вось тут не атрымалася. Вельмі актыўны сёння Ростик. І той факт, што ён сёння асістэнт ужо у пратаколе, гэта, ну, такой уже не якасны, а такі колькасны паказчык таго, як, ну, колькасна-якасны нават, можна так сказаць. Яго паказчык актыўнасці сёння, а ён сёння актыўны, ну, просто неверагодна. Нават актыўней за Іллю Зайцева, які, ну, заўсёды такі маторчык каманды.
Мабуть, конечно, мне так падаецца, тому что Ілля Заяц все ж таки на далейшым фланге знаходзіцца, а Ростислав Серый все ж таки бліжэй да нас, і вось заўсёды быццам бы як на далоні. Ён небяспечна гулялі супраць Зигмантовича. Чакаем пакуль што. Здаецца, што пакуль прыходзіць у сябе Віталій Зигмантович, Кухцік вядзе мяч, але не, вось так разгулялі. І адразу Зигмантович на Евгена Гардзейчыка. Нагадаю, сёння ён капітаніць, ну ён віцэ-капітан па рэзультатах галасавання перад сезонам. На сустрэчы з заўзятарамі футбалісты галасавалі, тады, канешне, перамог Януш Ладуцька, але вось віцэ-капітана быў назначаны менавіта Евген Гардзейчык. Крумкачы в атаке. Ну што, Зайцаў, перадача разражаючая. Ну што, Тамкович не паспеў. Але даволі якасна згуляў супраць яго абаронца. Вось не даў ён магчымасці такой добрай Тамковічу зрабіць гэты прастрэл на тых, хто адкрываўся перад брамамі. Ну і даволі добра бачна, што сёння такая двойка нападнікаў выраджаная. Гэта Артём Варанкович і Алексей Маліноўскі, які ўжо забіў. З чым я вось з задавальненнем яшчэ раз яго віншую. Бо сезон для Алексея вельмі няпросты быў. Такі з маральнага пункту гледжання. Тым больш, што выходзіў ён першым матчу ў старце, але вось як зараз будзе складвацца ўсё, калі вярнуцца некаторыя з футбалістаў Крумкачоў в аптымальны стан, так скажам. Як будзе потым, гэта цікава, як потым ён будзе. Ці будзе ён з'яўляцца часта ў стартавым складзе, ці не будзе. Канешне, заўсёды няпроста з такіх сітуацый выходзіць, якую трапіў Алексей Маліноўскі. Але ён сёння забіў, гэта, здаецца, для яго псіхалагічная такая моцная дапамога і псіхалагічны фундамент. Зноў невялічкая пауза. Мяч забярэ Владислав Шамяры, 11-й нумар Туркспора. І штрафны удар, ну, з такой, з пазіцыі, якая больш нагадвае свабодны стрэл. Але па правілах футбола все ж таки штрафны. Ну што, падача для штрафной. Кухцік выдатна гуляе на другім паверсе. Падбор за Туркспорам, і Старыкаў згуляў зноў як трэба у сваім стылі. І яшчэ адна спроба. Ну вось зараз нават створ ляцела, здаецца. Але Зигмантович усё кантралюе. Туркспор команда такая, якая з першай нашай сустрэчы на палях другой лігі вызначыла тое, што яна каманда, якая здольная да такой моцнай і нават агрэсіўнай барацьбы. Таму і сёння мы бачым, вось такую перадачу мы бачым. Ну што, 2-0 будзе! 2-0! Мирослав Тамкович! Вось так Крумкачы разгулялі. Выдатная перадача, выдатное открывание Тамковича, выход сам на сам, и 8 гол. 2-0 на 22-й хвилине. Тамкович на самой справе так само заслужил сегодня забить, он был вельми активным весь час. Спробовал асіставаць, але засіставалі яму, засіставалі на 10 з 10. Зараз і ён забівае. Ён забівае. Прыгожа. А Туркспор ужо трэці раз у гэтым матчы з цэнтра пачынае. Першы быў за стартавым свістком і потым ужо па фактах прапушчаных галоў. Жэўнераў ідзе, каб перагуляць нашых футбалістаў, і амаль это атрымалася. Там Авіжень наносіў стрэл даволі добры. І далей Авіжень патрабаваў перадачу. Серы зноў выдатна згуляў. Зараз такая сценачка невялічка і перадача на Старыкава. Старыкаў, перад ім ёсць прастора. Старыкаў бяжыць, Старыкаў набірае хуткасць. Ну што, вось і Ілля Зайцаў, ён ужо амаль што штрафной.
крышачку згубіў ён мяч, але вось зараз што. І Тамковічу ўжо патрэбна было за мяч пазмагацца больш, чым гэта было на самой справе патрэбна, бо ну такая амаль што дзіцячая памылачка. Але нічога страшнага. Працягваюць крумкачы. Атакаваць, і як жа не дабіраецца зараз Варанковіч. Крыўдна. Перадачу выразаў Алексей Маліноўскі, і Авіжэнь атрымлівае першую жоўтую картку ў гэтым матчы. Я, шчыра кажучы, нават не ведаю, за што менавіта ён зараз атрымаў папярэджанне. Ну, штосьці там было, штосьці ўбачыў Зелянкоўскі. Калі я, канешне, зараз не пераблытаў прозвішча галоўнага арбітра. Не, Роман Зелянкоўскі, канешне. Наколькі я памятаю, не першы матч ён судзіць нашай каманды. Ужо так прыгадывалі мы гэта прозвішча. Але вось дзе ён менавіта працаваў, я ўжо і не ўспамятаю. Камароў. В адно крананне Старыкаў такі закід рабіў, чарпачок невялічкі па мініфутбольнаму амаль што. І зноў Старыкаў. Зноў крананне гуляюць крумкачы. Прыгожа. І Варанковіч. Ну зноў не атрымалася зацапіцца за гэты мяч. Іваненка галавой гуляе. Зараз такі прэсінг даволі актыўны ад Туркспора. І супраць Яна Камарова Мукудзі зноў фаліць. Ну, крышачку. Скажем так, не на картку, але фол ёсць. І разгулялі. Не, все ж таки патрабуе па свістку зараз Роман Зелянкоўскі гэты мяч разгуляць. Панцялей Іваненка. Спокойно на Кухтика. Кухтик на Гордейчика. Крумкачы расставіліся по полю. Чакаюць перадачы ад сваіх партнёраў. Хто з мячом, тыя, хто пайшлі да штрафной пляцоўкі. Ну, здаецца, вось зараз трэба шукаць Серага. Такая прадказальная перадача, але ўсё ж таки эфектыўная. Ну што, Серы змясціўся ў цэнтр, падае. І няма парушэння правил, трэба паднімацца, трэба змагацца далей Ростиславу. І пайшла контратака Туркспора. Камароў ляціць за 13-м нумарам Туркспора. Не бачу я зараз в протаколе, хто гэта. І яшчэ адна перадача. Спроба на такі добры прастрэл, але все ж таки паспеў Камароў, паспеў. Гордейчик. Тамкович. Маліноўскі. І зноў накрываюць Варанковіча. Пакуль што вось не атрымліваецца у Артёма, так скажем, якасна дакрануцца да мяча. Вельмі няпросты для яго матч. Ну, на такой адказнай і цяжкай пазіцыі. Шмат яго накрываюць, шмат супраць яго працуюць персанальна. Перадача на цэнтральнага абаронцу. Напрошваецца такая длинная перадача, але праз Авіжэня ў цэнтры поля гуляе зараз цэнтральны абаронца Туркспора. А вось і длинная перадача. Ну, дарэчы. Нарэшце. Зайцаў. Старкаў. Зноў на Тамковіча. Зайцаў. Працуе з мячом, падзенне, і патрабуе Зелянкоўскі паднімацца зараз ад Зайцева. Ён працягвае зараз знаходзіцца на газоне, але атака працягваецца. Серы. Не, перагуляць не здолеў зараз абаронцу Кутлыева. І сыходзіць мяч за бакавую лінію. Ну, тут на карысць нашых супернікаў. Каманды, ну, такой, яшчэ раз адзначу, каманды цікавай, каманды, якая спачатку збіралася як такая каманда турэцкай дыяспары і дыпламатычных кругоў Турцыі, колаў Турцыі у Мінску, у Беларусі, але в выніку гуляе у другой лізе. Большасці менавіта беларускімі грамадзянамі. Ну, ёсць пэўныя легіянеры, ну, то бок, фактычныя легіянеры з Туркменістана, з Афрыкі. Былі, калі мне не змяняе памяць, пэўныя легіянеры і з Турэччыны, але вось я зараз все ж таки не ўспамятаю дакладна. Ну што, вось і углавы, і Маліноўскі зараз будзе падаваць. Пайшла падача.
Здаецца, такая простая ситуация для Трухспора. Вынос. Замяняе сёння Маліноўскі Варановича у якасці выканаўцы стандартных становішчаў, менавіта вуглавых. Варанович сёння на лаве запаснікаў, ён далучыцца, як мне здаецца, да каманды ўжо па ходзе другога тайму. Чакаем, але яму трэба крышку адпачыць. Ну што, вось яшчэ адна перадача і не замыкае Тамкович. А як прайшла? І прэсінг ад Іллі Зайцева нават адляцеў так 19 нумар ад яго, калі спрабаваў вынесці мяч куды мага далей. Ну і Чарных будзе ўводзіць мяч з-за бакавой. За бакавой, нет, конечно, ад ворот. Ад брамаў. Ну, вось ужо больш за палову першага тайму прайшло. Магу я, здаецца, агучыць і тых футбалістаў, калі ўжо закрануў гэтую тэму, якія могуць дапамагчы крумкачам па ходзе гэтага матчу. Канешне, гэта Кірыл Шчэрбін, той футбаліст, які пакуль што з'яўляўся на полі толькі з па ходзе матчаў, ну так, на некалькі хвілін. Але праз гэта потым, таму што Зайцев зноў з мячом і зрэзка не трапляе мяч у браму. Але было даволі востра зараз для брамы Трухспора. І вуглавы, здаецца, зноў Маліноўскі пойдзе падаваць. І калі ёсць у мяне гэтыя секунды. Итак, Кірыл Шчэрбін 12, Сергей Казека номер 3, дапамагае звышдасведчаны былы галоўны трэнер, гулец і так далей крумкачоў нам. Владислав Давидович 17, ён нападнік, 20 Константин Куімаў, наш трэнер па фізічнай падрыхтоўцы, 24 Максим Пролеска, 77 Александр Варанович і, канешне, Сергей Лынько, номер 89. Барацьба. І зараз Ян Камароў атрымлівае жоўтую картку. Ну, так перагнуў, скажем так, палку зараз Ян Камароў супраць Андрэя Авіжэня. Ну, такого таксама, аднаго з самых актыўных і такіх настырных і, мабыць, нават крышачку грубых футбалістаў Трухспора. І, калі я не памыляюся, першая замена ў складзе Трухспора зараз будзе адбывацца. І хто ж сыдзе? Бачу я, што Андрэй Мамот рыхтуецца да выхаду на поле. Нумар 14. Вось так. 30 хвілін, ўжо першая замена. І няўжо менавіта Андрэй Авіжэнь, актыўны гулец, даволі важны для каманды Йохана Джингёза. Але так, пакідае ён чамусьці поле. Не ведаю, здаецца, што вымушаная замена і ёсць пэўныя праблемы. Трымаўся ён там за пярэднюю частку бядра. Не ведаю, ўсё ж такі, што ж там такое адбылося. Па флангу пайшоў мяч, але знайшоў магчымасць гарнейшых перадачу зрабіць на Камарова. Камароў цэнтр, там адно крананне Маліноўскі. Варанович зноў пад прэсінгам і перадача няўдалая. А як шкада, таму што адкрываўся на сваёй справе даволі добра серы, але прадказальна. Вось і гэта ўбачыў, канешне, Шамяры. І ўбачыў у той час, які было патрэбна. Тамкович спакойна гуляе на Гардзейчыка. І, конечно, даволі прыемна мне зараз гэта будзе сказаць. Алексей Борисевич перадае нам прывітанне з Саксонскай Швейцарыі. Лёша, ведаю я, што ты зараз знаходзішся у такім буйным падарожжы, нават велападарожжы. Жадаю цябе моцных, класных, цікавых уражанняў і гісторый, якімі ты зможаш падзяліцца і ў эфіры нашага каналу. Чакаем цябе зноў, будзем каментаваць ці ў гэтым складзе, ці ў іншым. Ёсць у нас і іншыя каментатары і не каментатары.
Таму, Лёша, і цябе мае вітанні, і, канешне, Іллі Кураленка, і Евгену Яніку, і Віталіку Вятушка. Хлопцы, усіх чакаю ў эфіры. Але сёння я адзін. Аддуваюся. Серы. Камароў. Перадаш на фланг, там Малиновский занял позицию Ростислава Серых, здаецца, а Сер ужо штрафной. Ну что, перадача, удар заблокаваны, але як было востра і небяспечна. Ну что, Камароў, а можа і праб'е? Зноў заблокаваў, ну таким аля каратэ. Продемонстраваў 14 нумар Туркспора, працягваецца атака Крумкачоў, Тамкович, прыём такі крышачку нядобры, але гэта ні на што не паўплывала моцна. І яшчэ адна перадача, ну што, Серы не з-пад нагі Шамярэй выбівае гэтую перадачу, шмат ён працуе сёння персанальна па Ростиславу Сераму, і на свой справе даволі комфортна сябе адчувае Шамярэй. Ёсць у яго тыя, скажем так, якасці, навыкі, якія дазваляюць яму даволі эфектыўна супрацьстаяць нашаму нападніку. І аднаму з, ну так скажу, з найлепшых бамбардыраў у гэтым сезоне. Падача даволі высокая. Там змагаецца хтосьці з нашых футбалістаў, і можна дабіваць, ці ўжо няма. Да, 6 мячоў. Так, 6 мячоў у Ростислава Серага в гэтым сезоне. Каб удакладніць, каб не быць, скажем так, прыблізным, а быць дакладным. 6 мячоў у чэмпіянаце забіў Ростислав Серы, але пакуль да Алексея Хадневіча, у якога 14 мячоў, яму ўсё ж такі далёка. Серы зноў змагаецца, і зноў падзенне, Мукудзі. Ну, у нас тут все ж таки футбол, не турэцкая барацьба. Турэцкі рэслінг, таксама цікавы від спорта. На жаль, не алімпійскі, але, скажем так, даволі аўтэнтычны і цікавы. І зноў стандартнае становішча. Ну, шмат сёння такіх фалоў, невялічкіх, але все ж таки фалоў. Тамкович. Ну, гэта, як кажуць, у малако. Кудысьці за межы поля паляцеў мяч, а матч-то за межы стадыёна. Але тут абышлося. І сябры, ну, трэба, здаецца, прыгадаць і то, як ідзе гэты тур. Увогуле, Трактар саступіў энергетыку БДУ, ён жа Цар БДУ з лікам 6-0. Энергетык ФСК з Інформам згулялі ў нічыю. Здаецца, што ўжо і медыафутбольная каманда Інформ, скажем так, нейкую такую броню у сябе вырабляе. І ўжо з імі не так проста, як было. Ну і ураджайная з Дюшарба ФСТ Дынама згулялі таксама з лікам 1-1. А вось БДУ Спартак я пакуль што не зразумеў, чамусьці няма результата, выніка гэтага матча ў раскладзе гэтага тура. Не ведаю я, ці ён не адбыўся, ці што. Потым трэба будзе удакладніць, на гэта ў меня будзе перапынак. Варанкович на нагах. Ну і вось, здаецца, засталося толькі гэты матч скончыць, і тур, ну, быццам бы афіцыйна скончыцца, але я нагадаю, што ўсё ж такі звярнуся да іншых сродкаў інфармацыі і высветлю, ці што там і як. Ці там не адбыўся матч БДУ, ці што. А ось і контратака, цікава. Спрабуюць разгуляць футболіст Туркспора. Перадача не праходзіць зараз на нападніка. А магло быць добра.
І вынос. Ось так вимусили помилиться зараз наші гульцы футболістів Туркспора. І на своєму справі ось під конец уже першого тайму такую довольно добрую позицию знайшли до себе, как почать поджимать, подтискивать футболистов Туркспора. Арсень Стариков. Не, отсюда, конечно, не проб'є. Перед ім було доволі шмат гульцов. Але ось мягкий заброс. Ну что? Серый, на жаль, не откликнулся. Ну, коли быть фактичным. Не знайшов магчымасці зачапіцца за гэты мяч Ростислав. Подача. Застаецца мяч у Крумкачоў, Тамкович, ім пад штрафной. Зноў подача. І там ляцеў Варанкович на гэты мяч, але Алексей Чарных першы узгляў якасна і кваліфікавана, скажем так, галкіпер Туркспара. А вось тут уже Зайцев. Зайцев, перадача на Старикова. Стариков. Мягкая перадачка на Євгена Гардейчика. Зноў Стариков. Шукае нейкія ён варыянты. Знаходзіць, канешне, Маліноўскага. Яго ніхто не накрываў, але Маліноўскі прыймае, ну, не вельмі добра. Але ўсё ж такі мяч да яго трапляе. Камароў. Гардейчык, а можа і сам пайсці Євген? Не, вырашыў не ісці. Вырашыў згуляць з Іллёй Зайцевым. А вось тут крананне. Варанкович згуляў выдатна. І што, Тамкович? Камароў. Можа праб'е? Не. Паспяваюць накрыць гэтую магчымасць для Яна Камарова. Стариков. Комбінацыі пашлі ад Крумкачоў і парушэнне правіла невялічкае, здаецца, ад Арсеня якраз. Не спрачаецца Арсень. Ну і 5 хвілін да сканчэння першага тайму. Пакуль 2-0. Пакуль яшчэ, здаецца, лёс гэтага матча не вырашаны. І калі Туркспор будзе працягваць шукаць нейкія магчымасці, ну хто ведае, колькі сёння заб'е каманда Юхана Джингёза. Шмярэй. Мукудзі. Скаціў крышачку так лёгка на партнёра. І Ростислав Серый змагаецца далей. Ужо ў абароне адпрацоўвае Ростислав. Падзенне. Варанкович атрымлівае небяспечна і непрыемна кудысьці ў спіну. Сябры, таксама нагадаю, што Туркспор займае 8 з 10 месцаў у гэтым заліку, скажем так, Крумкачы другія. І апераджаюць Дынамо пакуль толькі на 1 бал, калі без уліку гэтага матча, але і адстаем пакуль што па колькасці праведзеных сустрэчаў. То бок у нас яшчэ павінна быць сустрэча з Ураджайнай, адкладзеная, калі яна будзе, пакуль невядома. Здаецца, што будзем гуляць пасярэдзіне тыдзня у будні. Звычайны дзень. Адмовілася Ураджайная згуляць у тыя выходныя, калі ў Крумкачоў была пауза, ну і ввогуле па ўсёй другой лігі. Канешне, гэта таксама зразумела. Усё ж такі былі вялікія выходныя, святы, і здаецца, што проста шмат хто раз'ехаўся. А мабыць, нейкія футбольныя хітрасці. Ну, то бок фармальна адмовіцца можам, але я не лічу, што Ураджайная хацела неяк дрэнна зрабіць Крумкачам. Ну, хутчэй за ўсё, ўсё ж такі вялікія выходныя асноўная прычына. Ну і Крумкачам трэба, канешне, несціся у пагоню за Цар БДУ, у якіх пакуль што таксама будзе 11 сустрэчаў.
Таму што яны гулялі з Батэ у Кубкі Беларусі ў 1/16 таксама саступілі. І пакуль што апераджаюць нас на 9 балаў. Ну, калі сёння перамагаем, то ўжо на 6. Ну, што зрабіць? Адзін з галоўных фаварытаў гэтага сезона ў другой лігі. Каманда, якая яшчэ 1,5 гады таму была адным з прадстаўніком горада Мінска на палях лігі вышэйшай. Саступіла у стыкавых матчах, здаецца, так? Нават не па ходзе асноўнага сезона, там наадварот выратаваліся. Але потым вось так. Ну, крызіс ёсць крызіс. Все мы памятаем, што скончыўся той скандал з шахцёрам і з энергетыкам. Перадача. Гардзейчык першы на апераджэнні згуляў выдатна Яўген і трапляе мяч зараз да Іллі Зайцева і можна ляцець далей, але вось патрабуе Яўген зараз, каб гульню спынілі, бо там пакутаваў у моманце нападнік Туркспора. Ну, як бы абышлося без другой замены ў складзе падапечных Гёкхана Джингёза. Нагадаю, я кожны раз про гэта кажу, але Гёкхан Джингёз на самой справе на юнацкім і моладзім узроўні і сам гуляў за некаторыя вядомыя турэцкія каманды. Ну, я маю на ўвазе Галатасарай. Так, конечно, не на вышэйшым узроўні, але ўсё ж такі. Цікавы досвед у галоўнага трэнера Туркспора. А вось і свісток на перапынак. 2-0. У такой больш-менш спакойнай атмасферы скончылі. Прайшлі апошнія секунды гэтага тайма. 2-0 і сыходзім мы на невялічкі перапынак. Сябры, праз 15 хвілін вернемся і будзем працягваць глядзець гэтую цікавую сустрэчу, якой пакуль што яшчэ нічога не вырашана. Не переключайцеся.
што, сябры, вяртаемся мы на стадыён на Сямашка, дзе працягваецца сустрэча чарговага тура другой лігі паміж камандамі Крумкачы і Туркспор. Пасля першай 45 хвілінкі 2-0. Наперадзе нашыя футбалісты, наперадзе Крумкачы. Сёння яны выступаюць у белай форме. Туркспор прадстаіць нам сёння у чырвонай форме з белымі і чорнымі элементамі. Ну і гэтая сустрэча для Крумкачоў складваецца ввогуле даволі добра, але пэўная цяжкасць, канешне, таксама ёсць, бо Туркспор змагаецца да канца, што яшчэ сказаць. Пэўныя замены адбыліся ў складзе Крумкачоў. Наколькі я бачу, Сергей Казека апынуўся на поле, а таксама Сергей Лынько. І здаецца, што Сергей Лынько замяніў Алексея Маліноўскага па пазіцыі. А вось замест каго выйшаў зараз Сергей Казека, мне здаецца, што гэта ўсё ж такі Артём Варанковіч, у якога быў даволі няпросты, складаны першы тайм, і якога, ну, на самой справе часцей мы бачылі ў такіх не самых удалых дзеяннях. Шмат супраць яго гулялі персанальна абаронцы, і таму, мабыць, ён на другі тайм ужо і не выйшаў. Ну, мабыць, для такой гульні больш эфектыўным будзе менавіта Сергей Лынько. Ну, так, трэба адзначыць, што хутчэй ён ўсё ж такі замяніў Не, ось зараз цікава, бо бачу я тое, што выйшаў яшчэ Владислав Далідовіч, нумар 17. Ось замест каго ўсё ж такі Маліноўскі і Варанковіч дакладна сышлі з поля. І зараз буду я глядзець у свой пратакол першага тайма. Здаецца мне, што таксама Міраслаў Тамковіч саступіў месца на поле. Так, ўсё ж такі Варанковіч, Тамковіч і Маліноўскі сышлі. І вось гэта цікава, а можна і прабіць. Не будзе дабівання, а будзе контратака Туркспора. Іваненка набірае хуткасць. Супраць яго 17-й нумар Туркспора. Такая рызыкаваная крышачку перадача, але даволі халодным моманце застаецца Віталь Зігмантович. Надзейна гуляе, і ўжо мяч у Крумкачоў. Арсень Старыкаў на Кухціка, Казека. Далідовіч на такім доўгім шаге, на доўгім крокі ён працуе. Даволі такі габарытны нападнік. Я маю на ўвазе менавіта рост і даўжыню ног таксама. Першы такі крок у яго даволі доўгі. Гэта, канешне, можа надаць такую перавагу у моманце, калі трэба набраць хуткасць супраць суперніка у моманце з адкрываннем. Зараз гуляе ён крышку ніжэй. Іваненка пасля перадачы ад Казекі. Перадача на Серага, ён прапускае мяч. Тут цікава. Цікава згуляў Сергей Лынько. Такой класічнай для сябе манеры. Укрананне такім закідам. І на газоне зараз апынуўся хтосьці з футбалістаў Туркспора. Не бачу я дакладна, не бачу ні нумар, адсюль не магу і падказаць, што ж там за прозвішча у футбаліста. Але парушэння правіла не было, і вуглавы зараз будзем мы назіраць. Казека разгулялі з Старыкавым. Старыка, ну вось няўдала і, на смысл, незразумелае рашэнне ад Арсеня. Што хацеў ён зрабіць? Ці нейкі закід у брамы, ці нейкі закід на брамы, ці нейкая перадача ўвогуле на фланг такая, каб расцянуць крышачку абарону Туркспора, сканцэнтраваную ў штрафной пляцоўкі. Кухцік зноў выдатна гуляе на другім паверсе. Камароў разгуляўся з Далідовічам. Далідовіч зараз яго апярэдзіў абаронца. Мукудзі
Казека, ой-ой-ой, ну вось гэта было прыгожа. Адразу бачны клас. Глядзеў в одну, в один бок, аддаў перадачу ў другі. Далідовіч ужо набірае хуткасць. Далідовіч знеслі Далідовіча зараз. Паспрабаваў ён выстаяць на нагах, але не атрымалася. Казека. Вось памылка, амаль. От Сергея Казеки, але паспеў Пантелей Иваненко там мяч падхапіць і развіваецца так Крумкашоў пасля гэтага. Ну, перадачка даволі добрая была на Далідовіча, але гэты момант прачытаў даволі добра Максим Канеўскі, даволі дасведчаны футболіст Туркспора, цэнтральны абаронца. Ну што, і вось момант які выклікае рэакцыю трыбун. Даволі гучна сёння на трыбунах, добра чуваць заўзятараў Туркспора, такі невялічкі фан-сектар, але з барабанам. Ну і, канешне, заўзятараў Крумкашоў таксама, як і заўсёды. Іх чуваць, яны тут, яны з камандай. Адзначу тое, што, канешне, сёння менш заўзятараў прысутнічае, чым на матчы з Нафтанам, але ўсё ж такі, ну, нямала. І мне здаецца, што не менш, чым на некаторых матчах, напрыклад, з тымі жа Дынама, ды камандамі, якія зараз займаюць даволі нядрэнныя пазіцыі ў чэмпіянаце. Ну, в тых матчах, якіх вынік менш прадказальны, у якіх памылкі будуць каштаваць даражэй, і зараз Шамяры рыхтуецца да падачы, але падача не адбылася, разгулялі. І адразу сустракае Старыкаў там, падача такая мяккая у штрафную, і тут ужо Ростислав Серый паскараецца. Абраў хуткасць, але вось вымушаў памыліцца нумара 14, калі я не памятаю, гэта Андрей Андрей Мамот, футболіст, які далучыўся да гэтай сустрэчы на 30-й хвіліне, змяніў ён на поле Андрэя Авіжэня, футболіста даволі важнага для Туркспора, але які працягнуць сустрэчу не здолеў і зараз назірае за ёй ужо з трыбуны. Мне нават яго бачна крышачку злева ад мяне. А вось і ці падача, ці стрэл, і ў бліжэйшым вуглу забірае зараз гэты мяч Віталь Зігмантовіч, і трэба зараз развіваць нешта ўжо Крумкашам. Ну што, Зайцаў атрымаў перадачу ад Казекі, Зайцаў набірае хуткасць, зараз ужо Сергей Казека, і ён так, ну, крышачку супыніў такую хуткасць і дынаміку атакі, але працягваецца ўжо пазіцыйна гэтая атака ў Крумкашоў, Старыкаў на Камарова. Казека, ну што, Васильевич, а можа і праб'ем? Не праб'ем. Зайцаў, перадача на Старыкова, і стрэл дакладна ў галкіпера. Але яшчэ не вечар. Какую точность? На уровне прям ВТР или для статистики? Зигмантович. Куптик. Казека. Знешняй згуляў на Кухціка зноў. Пантелей Иваненко. Иваненко на Ростислава Серага. Серый, но тут, конечно, становится поза гульнёю Сергей Лынько.
Не так шмат, не так часто сёння наши футболисты трапляюць у гэтае становішча, але все ж таки выстрапілі, гештальт закрылі. Чарных рыхтуецца і кажа сваім футбалістам падымацца вышэй. Кукцік згуляў, але на карысць суперніка амаль што і працягваецца атака, але вось тут ужо і алаверды ад Туркспора, таксама становішча афсайда і яшчэ і замена рыхтуецца. Гэты же момант у складзе Туркспора. Дзяніс Пташук хутка з'явіцца на поле, змяняе ён Андрэя Канапляніка. Вось не ведаю, ці мне падалося, все ж таки сёння не самы бачны быў футболіст Андрэй на поле, але вось наши 55, амаль 56 хвілін яго сёння хапіла і выходзіць ужо на поле Дзяніс Пташук за намерам нешта змяніць, здаецца, у гэтым матчы. Ці атрымаецца, ці не? Паглядзім. Ілля Зайцаў, Далідовіч. У чэмпіянаце яшчэ ён не адзначаўся за Крумкачы, але гэта і першы яго матч у чэмпіянаце, здаецца. Я маю на ўвазе за Крумкачы і ў мінскім дывізіёне. Да гэтага гуляў ён, наколькі я памятаю, у Маргінагорскай Вікторыі. Там быў адным з лепшых бамбардзіраў, 10 мячоў, я там не памятаю, 12 сустрэчах, ці нешта такое. Таму чакаем мы, што будзе статыстыка прыблізная і ў Крумкачах. Ну што, Далідовіч, удар! Ай-яй-яй, вось ён быў. У сантыметрах моманце проста ад свайго забітага мяча за Крумкачы ў чэмпіянаце, але там абаронца падстрахаваў. Які ж момант быў? Перагуляў галкіпера, выйшаў, б'е і ўсё ніяк. Ох ты, нечакана. Здавалася, што пайшоў мяч значна вышэй за брамы, але ледзь ён так не трапіў да брамы. Вось я спрабую так слова падабраць. Як гэта было? Здаецца, каварна, так вераломна. Шамярэй супраць яго Старыкаў, і амаль атрымалася перахапіць мяч, а вось і атрымалася ўжо 2-3 футбалістам, а Сергей Лынько трапіў такі сэндвіч пад дваіх і зарабіў штрафны. Зараз Сергей, ну што, вось магчымасць яшчэ з пазіцыі такой даволі перспектыўнай, цікавай. Адсюль прамы стрэлы могуць нанесці, ну, я маю на ўвазе здольныя, добра нанесці адразу некалькі футбалістаў Крумкачоў. Гэта не толькі Арсень Старыкаў легендарны, гэта і не менш, і нават больш легендарны Сергей Казека, канешне. Ён забіваў, калі быў яшчэ галоўным трэнерам толькі Крумкачоў. У 23-м годзе ён выйшаў на поле у матчы з Торпеда і паклаў амаль што з прынцыповым такім сапернікам прыгожы мяч з пазіцыі, якая, ну вось, амаль тая ж самая. Вось паглядзім, як будзе. Там гатовыя да дабівання і Далідовіч, і Лынько, здаецца, і, канешне, Расціслаў Серы стрэл. Бачна, што спрабаваў так на тэхніку зрабіць Сергей Васильевич, але не атрымалася. Ну што ж, таксама здараецца. Спрабаваў Туркспор атакаваць, таксама зараз пад прэсінгам Захбантовіч спрабуюць крананне так выйсці з-пад прэсінга футбалісты, амаль там падпальваўся, скажам так, Сергей Казека, падказалі, а вось і перадача, і такая зноў даволі рызыкоўная.
вось да чаго можа давесці вялікі досвед, але і адсутнасць вялікай практыкі. Ну, моцна ў сябе паверыў зараз Сергей Васильевич Казека. Старыкаў прыняў Рабонай адразу такім адным крананнем і прыняў і пракінуў сябе на ход. Яшчэ і так элегантна. Нікуды крумкачы, здаецца, не спяшаюцца. Спакойна вядуць гэты матч свае перамогі, здаецца. Серы. Штрафной. Іваненка. Пракідвае наперад Серы. Яшчэ адна перадача. Не, тут не дадуць дабіць. І зноў Канеўскі згуляў выдатна у штрафной. Ну, такі адметны, канешне, цэнтральны абаронца. Даволі надзейна дзейнічае ён сёння у штрафной Трукспора. І зараз бачу я тое, што над стадыёнам так маркі збіраюцца. І вось думаюць, ці не перашкодзіць нам все ж такі з добрым надвор'ем гэты матч ужо даглядзець. Прырода. Так, ведаем мы, што лета ў Беларусі ў гэтым годзе такое. Часам не вельмі летняе, часам амаль увесь час дажджлівае. Магло быць лепей, карацей. Серы, першы на мячу. І пабеглі шукаць мяч недзе на экзаменацыйным цэнтры ДАІ. Кудысьці туды яго зараз і выбіў наш футболіст. Нагадаю, сябры, што ўсё яшчэ крумкачу сёння могуць узмацніць Кірыл Шчэрбін, калі знойдзе гэта патрэбным Владзімір Бушма, Канстантин Куімаў, Максім Пралеска. Ну, з гэтага ўсяго, здаецца, толькі Пралеска мае такія рэальныя шансы з'явіцца сёння на поле, бо Казека, Далідовіч і Лынько ўжо... А не, яшчэ, конечно, Александр Варанович. Пра што я? Конечно, ёсць Александр, мабыць, з'явіцца ён, зменіць Іллю Зайцева, які сёння гуляе за яго на левым фланге абароны. Але пакуль што бачу я, што рыхтуецца Максім Пралеска. Але не, ёсць там Варанович. Вось ён і з'явіцца. Но Канстантин Куімаў, здаецца, гэта такі рэзервовы варыянт. Ну а што? А там Ростислав Серы дагуляў уже і да жоўтай карткі ў гэтым матчы. Таксама здараецца часам. Сёння у яго было жаданне фізічнай, маральнай сілы, ну просто па-за значэннямі, скажем так, нават не абмерыш. І гуляў ён сёння выдатна. Адзін, на мой погляд, з лепшых футбалістаў крумкачу сёння ў гэтым матчы. На такой пазіцыі, на якой яго раней амаль што мы і не сустракалі. Вось змясціў яго сёння Владзімір Бушма на фланг, і здаецца, што рашэнне было правільным. Тым больш, што сёння адсутнічае, напрыклад, Коскіна Міката. У гэтым сезоне такі, ну, скажам, страціўшы статус крэпкага футбаліста старта. А ў крумкачу вось ужо рыхтуюцца замены. Александр Варанович, Максім Пралеска хутка свае паўгадзіны атрымаюць гэтым матчы. І далей ужо толькі так, экстрена. І што? Зараз будуць замены. Зараз Ілля Зайцаў. 64 хвіліны сёння адгуляў якасна, самааддана, як заўсёды. Таму аплодысменты зараз яму і дзякуй за гульню, канешне, Ілле. Няхай адпачывае. Наперадзе яшчэ самыя важныя матчы. Ну і Максім Пралеска выйдзе замест Ростислава Серага. Таксама правёў сёння Ростик выдатны матч, і нават гранчэй яму абладуюць зараз трыбуны. І я таксама. Так трымаць. Ну, а хлопцам поспехаў, нагадаю, Максім Пралеска пад нумарам 24 і Александр Варанович пад нумарам 77. Александр Варанович увогуле адзін з герояў гэтага сезона, маіх такіх асабістых герояў таксама, бо
Шмат ён асістуе ў гэтым сезоне, шмат ён актыўна дзейнічае. А вось і момант, а вось і спроба прабіць так цікава бісіклетай. А што там з Гардзейчыкам здарылася? Яшчэ нядаўна гуляў ён з травмамі. І все чакалі, калі ён вернецца ўжо так 100%. Номер 77 Александр Варанович. Былі яго пэўныя пашкоджанні, але зараз ён з намі. Ну, памятаеце вы, што адзін з апошніх матчаў крумкачоў у чэмпіянаце, я зараз нават падкажу, які канкрэтна, ён так прайшоў у неаптымальным складзе, маю на увазе на самой справе трактар. Ну што, а вось і рука. Падача ад Александра Варановича. Вось так, з'явіўся на поле, адразу нешта зарабіў. Нават калі не сваімі дзеяннямі напрамую, але вось так, косвена праз суперніка. Спрабаваў навесіць, а там рука. Як жа так атрымалася? І Александр Варанович рыхтуецца ўжо да падачы. Даволі добрая пазіцыя на самой справе, і ўсе высокія футбалісты крумкачоў ужо пайшлі у штрафную. Там і Гардзейчык, там і Кукцік, там і Далідовіч. Вось і падачка. Ой-ой-ой, Кукцік. Ён кранаў мяч. Ён біў зараз, але не атрымалася. Просто вось трэба было прабіць на 0 градусаў, ён прабіў на 90. І такое ёсць. Адкрыўся, выдатна адкрыўся, выйграў барацьбу на другім паверсе, але вось прабіць не атрымалася. Але момант залічаны. А вось і Туркспорт, а вось і адкрытыя брамы Віталія Загмантовіча. Падача. Пралеска. Адно з першых яго таксама кранання ў гэтым матчы. І Мукудзі. Падача. Ой-ой-ой. Амаль у створ. Віталій Загмантовіч все кантраляваў. А між тым там Євген Жэўнераў адкрываўся, быў гатовы. Пад прэсінгам зараз крумкачы. Ну, ёсць сілы фізічныя у Туркспора, каб дагэтуль прэсінгаваць амаль праз 70 хвілін асноўнага часу. А вось і перадача, такі крос ад кагосьці там на Варановича. І перахоп амаль атрымаўся у Старкова, але вось ужо гуляе Євген Гардзейчык в падкаце. І што там, якое пашкоджанне атрымаў зараз футбаліст Туркспора? Ну, ці ён там не упаў, не просто пабіўся аб газон. Таксама такое магчыма, але пауза ўзнікае в гэтым матчы, і бяжыць зараз Гардзейчык таксама выбачыцца перад візаві. Нумар 19 Євген Шаўчук. Малады футбаліст, усяго 19 яму гадоў. Споўнілася ў сакавіку. Далідовіч. І што зараз разгулялі? Ну, не зразумелі адзін аднаго. Вось ляцеў наперад Старыкаў, а Далідовіч ужо бачыў, як з мячом разбіраецца Сергей Казека. Не обрезан. Комаров. Казека. Лынько. И перахоп. Ну что, Комаров супраць Мукудзі. Бліскуча сыграў. Бліскуча згуляў. І зараз ай. Ну вось, гэта, канешне, вынос не самай добрай якасці. Таксама прыносіць прабачэнні свае Євген Гардзейчык партнёрам. Маўляў, памыліўся, хлопцы. І зараз там з гэтым разам разбірацца. Жэўнераў, перадача, там блакуе
сумесными деяниями Кухтик и, конечно, Евген Гардейчык. Ну, калі не один, то два. Сумеснае намаганне і ўжо вуглавы. 20 хвілін до конца асноўнага часу гэтага матчу. Крумкачы наперадзе, але вось нешта даўно не забіваем. І толькі 2-0. Хтосьці чакаў, здаецца, разгромнай перамогі ад крумкачоў у гэтым матчы. Пакуль што вось так. Туркспор змагаецца. Туркспор б'ецца. І вось так, нават з фаламі, як зараз супраць Далідовіча, калі уцягнулі яго за майку. За цішотку. Перадаш на фланг, Пралеска. Ну вось яшчэ фол. І ці гэта не знак, што пачынае сканчвацца фізічная моц у футбалістаў Туркспора, што ўжо, каб дабяжаць, трэба сфаліць. Трэба ўжо паляцець як супермен, нагамі ці рукамі наперад і ўжо ухваціць, збіць суперніка. Мабыць, праз 5-7 хвілін ужо мы больш канкрэтна пра гэта даведаемся, калі больш такімі відавочнымі стануць такія моманты, такая манера гульні ў выкананні Туркспора. Калі футбалісты проста перастануць дабягаць так, як гэта патрэбна. А вось і штрафны. І хто падае? Варановіч. Падача, Гардейчык і штанга! І дабіванне, і зноў няма. Ну што ж такое? Гардейчык біў. Кухтик біў. Ну не шанцую сёння нешта нашим цэнтральным абаронцам. Вось б'ем, а забіць ніяк. Барацьба і перахоп выдатны ад Яна Камарова. На фланге перадача, Казека, укрананне, Пралеска. Не, тут уже было даволі цяжка. На такой хуткасці сутыкнуўся ён з некалькімі футбалістамі Туркспора, там не разабраўся. А вось ужо Мукудзі, перадача. Перадача зараз на Мамота. Мамот пад сябе падабраў мяч. Вось зараз так бліскуча, дарэчы, працуюць з мячом футбалісты Туркспора. Мукудзі. Пралеска. Казека. Камаров. Зноў Казека. На пазіцыі цэнтральнага паўабаронцы быццам бы згуляў зараз. І Варановіч. Чакаў некага ён у штрафной. Там уже Сергей Казека сцяліўся. Але мяч не даходзіць. І ўжо Гардейчык разбіраецца. Пралеска. Не, подселивание, конечно, на Пралеску. Ну вот зараз так не веду, ці што, ці смук наш сектор, ці стаміўся. Вось хочацца, каб вось так было, як зараз. Так, сябры. Падтрымліваць і гучна. Камандзе трэба ісці наперад, камандзе трэба забіваць. Ну, як мінімум, каб захаваць статус самай забіваючай каманды ў гэтым сезоне пакуль што, таму што у РЦАРа БДУ па стане на проста зараз 44 забітых мяча, і Крумкачоў таксама 44. І вось, каб быць вышэй за РЦАР БДУ хоць недзе, ну, трэба забіць яшчэ 1 ці 2. І там ужо разбірацца. Падача! Казека! Міма! Ну, не шанцуй, не ідзе трэці мяч. Трэба было біць бісіклетай, трэба было біць кунг-фу стылі. У гэтым стылі ён забівае нашмат лягчэй.
Ну і калі ўжо мы так закранули статыстыку, то адзначу тое, што Крумкачы другая каманда па прапушчаных мячах, 9 мячоў прапушчаныя, Энергетык прапусціў толькі 2. Ну і вось пакуль што мы дзелім пазіцыю па забітых мячах, і хочацца верыць, што сёння першае месца мы сябе вернем, і шансы такія ёсць, і бачым, што каманда працягвае атакаваць. Ёсць яшчэ 15 хвілінаў, каб все ж таки закрыць гэты гештальт і трэці мяч у брамы забіць. Ну і каб трэці запар перамога над Торгспорам была менавіта разгромнай. Казека на пролеску. Ну і ведаеце вы тое, што апераджаем мы Дюшар Дынамо, але не вельмі моцна, скажам так. Па стане на зараз з улікам гэтага матча толькі 4 балы. Ну то бок запас такі, не самы выражаны. Гардзейчык на Варановича, Варанович зноў падача, скидка, і зноў мог біць Гардзейчык, ён ужо там, пролеска, спрабуй прабіць, і можна забіваць. Ну што, вось і трэці, вось і Гардзейчык. Ён пайшоў наперад, ён ведаў, што ён заб'е. Ён павінны быў забіць, і ён забівае. Была там і штанга, і зараз такое святкаванне, даволі актыўнае, цікавае ад Евгена Гардзейчыка. Ну, карацей, малайцы, хлопцы, Евген Гардзейчык не дарма пайшоў наперад і забіў. А Максим Пролеска там змагаўся до конца. І менавіта тое, што ён не збавіў гэты свой такі наступ ля вратарскай пляцоўкі, гэта і дапамагло Гардзейчыку у выніку замкнуць гэтую перадачу, ці стрэл, ці што. 3-0. Афіцыйна. Крумкачы першая каманда па забітых мячах у мінскім дывізіёне другой лігі. Иваненко. Пролеска. На Комарова. Комаров разворачивается и отдает передачу, але перехоп от Шемярея. А вот тут уже и Казека. Ну что, может и пробье. Удар! Сергей Казека! Вот такая гармата! Замежил штрафной, ну коли не Арсень Стариков, то нехто яшчэ. Бачно, хто тренер был. Яшчэ з юнацтва, до речі. Ось такі моцны стрэл у Арсеня Старикова натренировал Сергей Казека, и бачно, что менавіта асабістым прыкладам. Крумкачы 4-0 за 12 хвілін до сканчэння гэтай сустрэчы. Вось тое, пра што мы і казалі. Скончыліся сілы Туркспора, здаецца, фізічна ўжо проста не дабягаюць яны за нашими футболистами. И я бачу, что рыхтуются апошнія замены у складзе Крумкачоў. И не только Кирилл Щербин з'явится на поле, а яшчэ и Константин Куимов, экс-гулец Крумкачоў, з'явится на поле, з'явится на больше, чем 10 хвілін. Так, жартавалі мы про то, что это такі больш рэзервовы варыянт, але вось, здаецца, той рэзервовы выпадак наступіў. І свае хвіліны Константин Куимов атрымае ў гэтым сезоне таксама. А я адзначу тое, што у сезоне 2020 Константин Куимов быў адным з галоўных такіх дзеючых твараў, дзеючых асобаў футбольнага клуба БДУ. І там яго былі такія, ведаеце, моцныя, цікавыя стрэлы з-за межаў штрафной. І вот не ведаю, ці забіваў, ці не забіваў, але дакладна біў, і было апасна. І я спадзяюся, што і ў гэтым матчы мы убачым таго самага Константина Куимова, які, здаецца, апошні раз з'яўляўся на поле ў складзе Крумкачоў у сезоне 2023. Ну, ці 2024, але ну зусім ужо рэдка. Ну, вось і убачым яго таксама у дзеле. Як ён сёння праявіць нейкія апошнія настаўленні ад трэнерскага штаба, які сам Куимов і уваходзіць. Нагадаю, якасці футболіста
футболіста, конечно, але таксама трэнера па фізічнай падрыхтоўцы. І бачым мы тое, што АФП на самой справе у Крумкачоў не правальваецца. І нават на доўгі час яго хапала ў матчы з Нафтанам. А зараз там яшчэ і непрыемны момант, апынуўся на газоне ці не Андрей Мамот, ці нехта яшчэ, вось я не бачу. Нет, не Андрей Мамот, конечно. 11 нумар, это Владислав Шамярэй. Ну так, один из самых активных, самых важных гульцов для Туркспора. Ну и вось нехта з трибуны ўжо крычыць Константину Куімову, што сёння чакае ад яго хет-трык. Чакаем, пакуль што рыхтуюцца 3 замены адразу ў складзе Туркспора, каб больш свежай зрабіць гульню. Не ведаю, чаму не зрабіў гэтага раней Кан Джун-гёс, калі каманда ўжо пачала прасаджвацца фізічна. Мабыць, і не 4-0 было б, калі больш гульцоў свежых было б на полі. Тых гульцоў, якія б маглі дабяжаць і перашкодзіць Сергею Казекі, напрыклад, прабіць, бо там ужо ў яго супраціва асаблівага і не было, як мне падалося. Ну, зараз будем разбирацца, хто там выйшаў, хто не. Няма 4-го суддзі. Бачым мы тое, што табло таксама няма. Разбірайцеся самі, грамадзяне-каментатары. Дакладна пакідае поле Евген Жэўнераў, цэнтральны нападнік, замест яго Мердан Байрамырадов. Таксама з'явіцца на поле Алексей Скарабагатаў, замест, вось не бачу я нумар, на жаль, але ці не Аманмурат Кутлыев зараз ішоў? Не, здаецца, не ён. І таксама нумар 35 Олег Герасимович і нумар 2 Владислав Николаенко. Гэтыя футболісты будуць спрабаваць дапамагчы Туркспору у гэтым матчы, у якім, канешне, ўжо цяжка сказаць, ці ён там можа нешта забіць ці не. А хто сыходзіць? І вось зараз незразумела, замены патрабуюць ад рэферы Крумкачы, і все ён не дае замяніцца. Што адбываецца зараз? Ёсць нейкія прэтэнзіі, пытанні да Романа Зелянкоўскага. Тым больш, што нашыя футбалісты з'явіліся на броўцы раней за футбаліста Туркспора. І зараз выйдзе мяч. Ці не выйдзе? Не. Працягваюць гуляць футбалісты Крумкачоў. І зараз нават гэта нам не на карысць, бо атака Туркспора ідзе, і такая спроба нават зрабіць такі стрэл метраў з 40. А вось і Варанович. Ну што, трэба забіваць, сябры. Здаецца, адказваецца на такое трэба толькі так. Ленько губляе мяч. А час ідзе. Навошта вы забіраеце час у Кирилла Щербіна і Константина Куімова? Ну вось і ўсё, вось зараз можна замяніцца. Нарэшце Константин Куімов пад нумаром 20 і Кирилл Щербін пад нумаром 12 з'яўляюцца на поле. Віталій Зігмантович семяніць у бок скамейкі, здымае пальчаткі. Аплодысменты Віталію сёння быў надзейным у тых момантах, якія ў Туркспора былі. Іх было не шмат, але яны былі. А вось каго заменіць Константин Куімов? Ну няўжо Арсеня Старыкова? Хто гэта будзе? Каго ён мяняе? Не, Ян Камароў. Ян Камароў сёння таксама правёў даволі упэўнены матч. Быў актыўным. Таксама яму аплодысменты з трыбун і ад нас. І працягваецца матч. У Крумкачоў яшчэ больш за 6 хвілін, здаецца. Не ведаю, каб дагуляць матч, каб давесці яго да больш буйнага, каб прапусціць, ну, то бок, це такая цэлая прастора магчымасцяў, што ёсць.
Матвейчик. Ленько. Старков. І ось зараз у крананні передача докладная от Куимова. Ну, майстер. І ось зараз спроба пробити від Арсеня Старкова, але тільки в углові. Арсень піднімається за голову. Ні, нема там нічого. Худший всього від такої розгубленості, від того, що не дійшов м'яч до брами. Зараз так упав на газон Старков. І ось ще одна можливість. Ось ще один в углові. Ось знову Олександр Баранович може оформити асист. Як він уже робив не один, не два і не три рази у гэтым сезоне. Подача. Баранович. На Щербіна. Щербін спокойно, ні, треба прийняти м'яч. Конечно, він яшчэ в захапленні просто ад момента. Гуляе ён не вельмі часта, не вельмі шмат. І дагэтуль гуляў у аматарскіх форматах. Вось яго першы дэбютны сезон другой лізе. Такі важны. Тым больш, што Щербін гулец ужо, ну так скажем, больш-менш досведчаны, 26 гадоў. А Віталію Загмантовичу толькі 20. Куімаў, падаў аплодысменты зараз, атрымлівае мяч. І кожны раз, калі ён будзе кранацца, будуць аплодысменты. Паверце мне, Далідовіч не перагуляў абаронцу Андрэя Момата. Сергей Казека. І вось што гэта было зараз? Хто каго не зразумеў? Ну, я дакладна не зразумеў ідэі. А вось зараз Пацалей Іваненко апошнім будзе змагацца на такіх, скажем, мярэжах. Ну, цікавы момант і такі крышачку з нядобрым знакам, бо ці не разгубіліся так крумкачы, ці не расслабіліся ўжо. Быццам бы матч скончаны. І можна проста ісці наперад, а, мабыць, там пашанціць, як... Яшчэ перадача. Здаецца, ці ён зараз не больш добрай форме, чым ён быў, калі яшчэ толькі гульцом з'яўляўся у 23-м годзе. Ленько. Макудзі. Сам выбил через себя. Баранович. І, сябры, я спадзяюся, што у нас ёсць сігнал, што у нас все ж таки бачна, а не толькі чуваць. Пацалей Іваненко. І он зараз на фланге. Я, здаецца, буду больш падрабязна зараз записываць тое, што адбываецца на гэтых апошніх хвілінах матчу. Далідовіч. Далідовіч прорываецца наперад. Не, гэта не Далідовіч, бо гэта Пралеска, здаецца. А вось зараз уже Далідовіч. І прыняў ён зараз няўдала. Без забітых мячоў ў гэтым матчы для Далідовіча. Ну, яшчэ будуць яго матчы, якіх ён адзначыць, здаецца. Далідовіч пад сябе мяч убірае. Старкаў шукае на каго б аддаць. Пралеска, падача. Ну што можна забіваць? Не хапіла. Зараз выходзіў на амаль на пусты вугал Александр Баранович, але не забівае. Здаецца, свой другі мяч ледзь не забіў Баранович. Вось зараз я гэта удакладню, бо самому цікава. Здавалася мне, што ўжо адлічаўся
у гэтым сезоне Варанович. Так, один мяч, здаецца, супраць трактара. Той самай перамогі 8-0, самай буйнай у гісторыі сустрэчы за трактарам. Ну, з такім трактарам не дзіўна. Все ніяк не завядзецца, на жаль, машына Александра Феранковича. Падзенне, Старыкаў. Няма, трэба працягваць. І ў контратаке зараз Трукспорт. Пролеска. Не Пролеска, конечно, Пантелей Иваненко, а уже потым толькі Пролеска. Куімаў памыліўся. І вось добрая магчымасць для Трукспора. 3-3, 3-4. Ёсць свабодны чалавек на фланге. Прыём. І можна біць 35-му нумару. Олег Герасимовичу, але стрэл не атрымаўся. І вось ужо апошнія хвіліны матча гэтага пачаліся. Ужо ідзе кампенсаваны час. Колькі дадана нам, конечно, невядома. Але здаецца, што лёс матча ўжо вырашаны. Але вось фінальныя акорды, якія будуць. Варанович вырывае мяч і можа ісці наперад Варанович. А вось зараз Нікалаенко гуляе выдатна. І вось ён. Или ці не? Ці няма фінальнага свістку. Там пашкоджанне атрымаў Сергей Казека непрыемнае. 3 хвіліны, між іншым, дадана. Вось зараз мы гэта удакладнілі, дзякуючы нашаму Андрэю Кулінічу, які сёння ля броўкі працуе. Далідович трымае мяч у штрафной. Кароткая перадача. Далідович, рикошет. І мяч застаецца ў штрафной Трукспора. Трэба паджимаць, трэба прессингаваць. Ну што, дажмем. 5-й мяч. Нам вельмі патрэбны 5-й мяч. Сябры. Просто ўжо такі, спартыўны інтарэс. Ці зможам, ці не. Трэба забіваць як мага больш, і потым ужо, мабыць, гэта згуляе нам у плюс у самых апошніх матчах. Мы не ведаем, як скончыць увогуле Цар БДУ. І у нас перадапошняя сустрэча ў гэтым другім коле, перадапошняя сустрэча у прошу прабачэння, у рэгулярным чэмпіянаце будзе менавіта з імі, калі толькі ураджайную не паставяць менавіта там на апошнія нейкія выходныя. Але ось пра што я кажу? Пра тое, што, мабыць, там колькасць забітых, прапушчаных будзе вырашаць. Чаму б адразу гэтыя паказчыкі не давесці да нейкага абсалюта, а потом просто перагуляць Цар БДУ і заняць першае месца. Ну, гэта такія, конечно, мары. Ну что, сябры, вось так спокойно сканчиваем гэты мяч. 5-й мяч, матч, 5-й мяч Крумкачы не забіваюць, але 4-0. Крумкачы завяршаюць амаль што праграму гэтага тура упэўненай перамогай 4-0. Крумкачы Туркспорт. Добры матч, добрыя галы, цікавы, скажем так, сюжэт. І, канешне, дзякуй усім, хто сёння быў на стадыёне. Гэта было даволі відовішна. Ну і, канешне, чакаем мы вас на далейшых матчах. Нагадаю, што на наступных выходных гуляюць з ФСК «Энергетик», з камандай, якой мы саступілі ў першым коле. Таму гэтая сустрэча больш чым прынцыповая, і крумкачы ідуць за рэваншам, крумкачы ідуць адказваць супернікам, даказваць тое, што яны ўсё ж такі мацнейшыя за іх, і таму ўсіх чакаем. Здаецца, што на камвольшчыкі гэта на стадыёне Факамінскі, я маю на ўвазе, прайдзе гэтая сустрэча. Таму, конечно, на Donation Alerts, і я на гэтым з вами буду прощацца. Да пабачэння.